Кошты на стаматалагічныя паслугі ў Беларусі абваляцца. Прынамсі, гэтак абяцаюць у міністэрстве аховы здароўя. Чыноўнікі абурыліся, цытата, беспадстаўна завышанымі тарыфамі ў некаторых прыватных клініках. Як маюць знізіцца кошты і чаго ад гэтага чакаць? Падрабязней у наступным матэрыяле. Паставіць пломбу ці выдаліць зуб беларусам стане танней. Міністэрства аховы здароўя падрыхтавала максімальныя тарыфы на ўвесь шэраг стаматалагічных паслуг. У выніку яны стануць яшчэ больш даступныя насельніцтву, абяцаюць у ведомстве. Существуют другие способы сделать медицинские услуги доступными. Да, там развитие страхования, государственные программы, когда налоги граждан перераспределяют таким образом, чтобы помощь получали, скажем, наиболее нуждающиеся граждане, да, какое-то стимулирование государственное тех контор, которые там оказывают услуги или производят какое-то оборудование. Ничего этого у нас нет, у нас есть только закручивание гаек и требование работать за бесплатно. Кошты на стаматалагічныя паслугі залежаць не толькі ад тарыфаў. Улічваюцца і выдаткі на аренду памяшкання, аплату працы персаналу, ад дактароў да асістэнтаў і адміністратараў, а таксама выдаткі на матэрыялы і тэхнічнае абсталяванне. Прытрымлівацца максімальных тарыфаў павінны будуць усе стаматалагічныя клінікі, незалежна ад формы ўласнасці. У Мінздароўя ўжо спрагназавалі, як на змены адрэагуюць менавіта прыватныя установы. Мы разлічваем, што камерцыйны сектар будзе арыентаваны на экспартнае развіццё. Пастанова не будзе распаўсюджвацца на замежных грамадзянаў. Пры гэтым ужо цяпер кошты ў стаматалогіі ў Беларусі выглядаюць канкурэнтаздольнымі на фоне краінаў-суседак. Прынамсі, складанае выдаленне зуба цяпер каштуе крыху танней, чымся ў Літве, Латвіі ды Польшчы, але прыкладна на адным узроўні з Расіяй і Украінаю. Прыкладна такая ж сітуацыя і з фотапалімернаю пломбай. Аднак ва ўкраіне гэтая паслуга будзе каштаваць амаль у 1,5 разу менш. А вось прафесійнае ачышчэнне поласці рота ў Беларусі ў 1,5–2 разы таннейшае, чымся ў суседніх заходніх краінах. Але пасля зменаў тарыфаў кошты на стаматалагічныя паслугі ў нашай краіне маюць скараціцца ад траціны да нават 47%. Не очень понятно, откуда эти 33–47% они хотят достать, из какой части денег. Но негативно это точно скажется, потому что работодатели и руководители будут еще больше связаны, у них появится еще меньше инструментов регулировать свои цены. Не менш скептычна глядзяць на ручное кіраванне коштамі стаматалагічных паслуг у фонде медычнай солидарности. Бизнес должен быть как-то выкручиваться, врачи должны опять там как-то зажиматься или, я не знаю, использовать, просить пациентов, чтобы те купили сами расходники, которых будет тоже не хватать, да, и как-то в полусерым образом это пытаться как-то порешать, ну или работать с чем-то, с тем, что есть. Более дешевые материалы, быстрее время. Калі менавіта набудзе моц пастанова Міністэрства аховы здароўя, дакладна невядома. Але ў ведамстве абяцаюць, што лекаваць зубы паводле зніжаных коштаў беларусы пачнуць яшчэ сёлета. Ірына Юр'ева, Белсат.